Памятаеце турыста з Іркутска, які апынуўся ў Гродні ў 2018 годзе? А што калі б гэта было ў 1930-е, а ён прыехаў не з Іркутска, а з Варшавы? Што амаль 100 гадоў таму убачыў бы турыст у нашым горадзе? Якія месцы наведаў і дзе б выпіў філіжанку кавы? Вы на канале Гродна 1127. Запрашаем вас на вялікі шпацыр па горадзе сярэдзіны 30-х гадоў. Уявіце сабе на хвілінку, што вы турыст у 1935 або 36 годзе. Жывяце ў Варшаве і на выхадныя, напрыклад, майскія або чэрвеньскія, вырашылі выбрацца ў Гродна. Кракаў, Вільню, Бача і Львоў даволі далёка, а Гродна і бліжэй, і там вы яшчэ не былі. Інфармацыю пра горад вы б хутчэй за ўсё ўзялі з турыстычнага даведніка па ўсходніх ваяводствах ці прачыталі ў газетах. А можа і пабачылі б недзе прыгожы касцёл на выпадковай старой паштоўцы з подпісам Гродно. Турыстычнай інфармацыі хапала. Кароткі маршрут па горадзе быў, напрыклад, у даведніку па Друскеніках і ваколіцах, які выйшаў акурат у 35 годзе. І вы б маглі прыехаць у Гродна акурат па дарозе ў друскенніцкія санаторыі. Дабіраліся б вы дакладна цягніком. Чыгунку праклалі праз Гродна крыху больш за 70 гадоў таму, калі будавалі лінію Санкт-Петербург-Варшава. У другой палове 30-х паміж Гроднам і Варшавай курсіравалі ажно 7 цягнікоў, 2 хуткія і 5 звычайных пасажырскіх. І гэта быў не толькі папулярны праходзячы цягнік Варшава-Вільня, але таксама і Варшава-Сувалкі праз Беласток і Гродна, бо ў той час дабрацца ў Сувалкі інакш, як кругам праз Гродна, было немагчыма. На гэтым маршруце ездзіў хуткі маторны цягнік, які назвалі «Тарпеда», гонар польскай чыгункі таго часу, які дасягаў хуткасці 75 км на гадзіну. Але і білет на яго быў вельмі дарагі. За дарогу з Варшавы да Гродна вы б заплацілі 38 злотых. Гэта пры тым, што добры заробак, напрыклад, у капітана ў войску польскім, складаў тады 450-500 злотых, а звычайны рабочы атрымліваў 100-150 злотых. Можна было ехаць і ў 3 класе на драўляных лаўках, тады б хапіла каля 15-20 злотых. Каб правесці цэлы дзень у Гродні, выязджаць з Варшавы вам трэба было познім вечарам ці нават ноччу. Цягнікі выязджалі прыкладна апоўначы, плюс-мінус паўгадзіны. Калі б вы ехалі адным з 2 начных цягнікоў, то вас бы абудзілі ўжо каля станцыі Ласосна за 10 хвілін да прыбыцця, а можа і ў Кузніцы за паўгадзіны да Гродна. Віленскі цягнік прывёз бы вас вельмі рана, у 4:50 раніцы, а сувальскі крыху пазней, у 5:10, 5:20. Расклад кожны сезон трошкі змяняўся. Але паколькі гэта ўсё ж ПКП, не выключаны былі і невялікія спазненні. Перад вакзалам вы б яшчэ паспелі вызірнуць у акно ў той самы момант, калі цягнік праязджае па мосце, а ўнізе ў хвалях Нёмана блішчаць праз туман першыя промні сонца. Вы бачылі б панараму горада, замкі і касцёлы і, магчыма, паспелі б заўважыць удалечыні каложу. Унізе былі плоткі рыбакоў, якія заўсёды выплываюць рана, і шмат грузавых плытоў з драўнінай, якія неўзабаве выправяцца ў дарогу па Нёмане ў кірунку мора. Так некалі маршалак Пілсудскі, калі ехаў праз Гродна ў свае любімыя друскенікі, загадваў спыняць цягнік на мосце, каб паглядзець на раку з акна свайго вагона. І вы ў гэты момант маглі на хвіліначку адчуць сябе амаль што Пілсудскім. На пероне гродзенскага вакзала першай мовай, якой б вы пачулі, з вялікай верагоднасцю быў бы ідыш, ужо потым польская, а яшчэ пазней беларуская. Сам вакзал быў бы зусім не той, што сёння. Яго збудавалі ў 1868 годзе ў стылі класіцызму, і ён чымсьці нагадваў беластоцкі вакзал і моцна пацярпеў у 1915, але ў 30-х даўно быў адбудаваны. Двухпавярховы будынак у цэнтры вестыбюлі касы, у бакавых крылах залы чакання быў таксама рэстаран. Вакзал знеслі праз паўстагоддзя пасля вашага меркаванага візіту ў 1986 годзе. Каб даведацца, што адбываецца ў горадзе, вы маглі б набыць свежы нумар мясцовай газеты «Астатнія вядомосці гродзенскія» або «Дзеннік крэсовы», або якой-небудзь беластоцкай, бо Гродна быў тады толькі павятовым цэнтрам, падпарадкаваным Беластоку. Але «Эха Бяластоцкія» або «Дзеннік Бяластоцкі» пісалі пра Гродна вельмі мала. Наогул жа прэса ў той час была вельмі жоўтай, і найчасцей загалоўкі былі такія: 4 трупы ў полі, страшная смерць, рэцыдывісткі ў судзе. Былі і мясцовыя варыянты сталічнай жоўтай прэсы, кшталту «Цодзенны кур'ер гродзенскі 5 грошы». Толькі на апошняй старонцы такіх газет можна было прачытаць сэнсоўныя мясцовыя навіны. Пра тое, што заапарк збіраецца купіць тыгра, і гэта будзе каштаваць 7500 злотых, гэта гадавы заробак 4 рабочых. Пра тое, што ў афіцэрскім клубе выступіць з канцэртам прымадонна варшаўскай оперы, пра тое, якія аптэкі працуюць ноччу, вельмі важная інфармацыя для турыста, пра зніжкі ў кавярні Васілевіча і пра шоу-праграму ў прэстыжным гродзенскім рэстаране «Роял».
Так што для апошняй старонкі з аб'явамі газету можна было б і купіць. Паколькі вы прыехалі вельмі рана, большасць установаў яшчэ закрыта, але можна паспрабаваць паснедаць булачкай у адной з многіх тагачасных гродзенскіх пякарняў. Гродзенцы 30-х, напэўна, параілі б вам наведаць пякарню Любага на вуліцы 11 лістапада, сёння 17 верасня. Ісці добрых 20 хвілін, але гэта варта таго. Па Станіславоўскай побач з зоапаркам, потым адзін паварот налева і цэлы час проста, як кажуць палякі. Пякарня Любага пасярод раёна Новы Свет – гэта вялікі двухпавярховы багата дэкараваны асабняк. Сёння вы яго ўжо не пабачыце, ён згарэў у 2009-м, але ў 30-х гэта быў поўны жыцця будынак. Ужо на падыходзе вы пачулі пах свежай выпечкі і, відаць, пабачылі ў чаргу мясцовых, якія ўжо а 6 раніцы хацелі набыць свежы хлеб і булкі-кайзеркі. Гэта былі самыя папулярныя булкі для сняданкаў і надзіва стабільныя ў цане. Усе 30-е гады такая булка каштавала нязменныя 5 грошай за свежую, або 4 грошы за паляжалую дзень. Але да Любага ішлі па адмысловыя булкі-напалеонкі, трохкутныя, у выглядзе капелюша Напалеона. Яны былі да краёў напоўненыя макавай начынкай і паводле ўспамінаў сталых гродзенцаў надзвычай смачныя. З раёну Новы Свет, дзе ў драўляных асабняках жылі настаўнікі, інжынеры, лекары і бізнэсоўцы, вы б дайшлі вуліцай Нарутовіча да царквы Александра Неўскага, гарадскога тэатра насупраць яе і парку за тэатрам. Убачыўшы царкву, вы б адразу ўзгадалі родную Варшаву і велізарны сабор Александра Неўскага на Саксонскай плошчы, які разабралі у 1924-26 годах, бо лічылі сімвалам расійскай акупацыі, хоць і былі пратэсты і галасы за тое, што царкву трэба пакінуць. Дзіўна, але гісторыя амаль паўтарылася ў Гродні. Царкву разабралі ў 1938-м, таксама нягледзячы на пратэсты. Але ў ваш візіт пра яе сумную будучыню яшчэ нічога не казала. Царква дзейнічала і была гарнізоннай для праваслаўных жаўнераў войска польскага, а гарнізон у Гродні быў вялікі. Адразу каля царквы вы пабачылі б цікавы помнік, стэлу свабоды, пастаўленую пасля перамогі Польшчы ў вайне з бальшавікамі. Убачыць гэтыя два помнікі побач можна было ўсяго цягам менш чым 20 гадоў, таму вам пашанцавала. Вас магло б здзівіць, што ў правінцыйным павятовым Гродні, аказваецца, захаваўся адзін з найстарэйшых тэатральных будынкаў ва ўсёй Польшчы, часоў караля Станіслава Аўгуста Панятоўскага. Цяпер гэта тэатр лялек, а тады ў 30-х у будынку працаваў гарадскі драматычны тэатр імя Элізы Ажэшкі. Побач помнік пісьменніцы, той самы, што і сёння стаіць у Гродні, толькі ў іншым месцы. Але пачаткова яго паставілі менавіта каля тэатра і ўрачыста адкрылі ў 1929 годзе. Так што ён быў яшчэ зусім новы. Калі б вы прыехалі ў маі 35-га, то маглі б патрапіць у тэатр не на спектакль, а на вечар памяці Пілсудскага. Маршалак Польшчы памёр акурат 12 мая і ў краіне абвясцілі жалобу на 6 тыдняў, з-за чаго некаторыя забаўляльныя імпрэзы адмянілі. Але былі і вясёлыя спектаклі. У Гродні, як і ў іншых гарадах Польшчы, акурат ішла лёгкая камедыя «Ура, у нас хлопчык», якую, праўда, крытыкі назвалі дурнаватай, мяшчанскай і нават атупляючай. За тэатрам, як і сёння, пачынаўся гарадскі парк. Наогул жа, ужо ў гэты момант вы, як госць з Варшавы, пачалі б разумець, што ў Гродні ўсё кампактна і блізка ў параўнанні са сталіцай. На карце горада, якую вы маглі б пазней купіць у кнігарні Іберскага на вуліцы Дамініканскай, парк быў пазначаны як огруд мейскі, а побач асобна быў бы огруд ботанічны. Але ён бы вас не ўразіў. 150 гадоў раней, вядома, гэта быў каралеўскі батанічны сад француза Жана Эмануэла Жильбера, але да 30-х сад даўно згубіў былую веліч. Пры гэтым уваход быў платны, ад 20 до 40 грошай. Па алеях шпацыравалі б гараджане, бо навокал парку было шмат установаў. 2 мужчынскія гімназіі, жаночая настаўніцкая школа, якая называлася семінарыяй, агульнаадукацыйная школа, школа нумар 4, будынку якой быў і музей прыроды, а яшчэ побач быў паліцэйскі ўчастак. Ніжэй у даліне рэчкі Гараднічанкі цягнулася швейцарская даліна. Назва вас бы рассмяшыла, бо ў той час кожны другі парк у нашай частцы Еўропы называў сябе швейцарскім. Але вы падзначылі прыгажосць месца, схілы, масткі праз раку, густую зеляніну. З парку вы маглі б убачыць даволі шумную актыўную будоўлю. У 1935 годзе акурат будавалі, а ў 36-м скончылі дом Счэльца. Сёння ён вядомы як дом афіцэраў. Тады гэта быў адзін з самых сучасных будынкаў горада, прыстасаваны таксама на выпадак вайны, з супрацьгазавым сховішчам на 500 чалавек у падвале. Адразу насупраць, як і сёння, вы б пабачылі праваслаўны сабор. Ён мог бы вас, як варшавяка, уразіць. У Варшаве пра праваслаўе звычайна думалі як пра нешта ўсходняе, далёкае, нават варожае, але для Гроднага гэта была натуральная з'ява.
У той час праваслаўных тут было больш за 7 тысяч на 50 тысяч чалавек насельніцтва. Сабор яшчэ быў зусім не стары, пабудаваны толькі за 30 гадоў да вашага прыезду у памяць пра салдат гродзенскага гарнізона, якія загінулі падчас руска-японскай вайны. Ён бы вас уразіў і формамі, і аб'ёмамі. Сапраўдная расійская імперская архітэктура. Проста насупраць сабора, літаральна праз дарогу, стаяў дом пані Элізы. Акуратны, драўляны, але калі б не шыльда на ім, то можна было б і прайсці міма. У той час там была сядзіба польскай мацежы школьнай, адукацыйнай грамадскай арганізацыі. Сама Ажэшка пакінула глыбокі след у памяці жыхароў Гродна. Гэта ў Варшаве, яна вядомая перадусім як аўтарка наднёмным. Але тут яна значыла значна больш за школьную класіку. Яна пражыла тут амаль 50 год. Тут пісала, тут прымала людзей, тут займалася дабрачыннасцю, арганізоўвала зборы пасля вялікага пажару ў горадзе ў 1885 годзе, падтрымлівала адукацыю і таемнае навучанне на польскай мове і пахаваная яна таксама тут, на старых гарадскіх могілках. Па доміку вас мог бы правесці вартаўнік, які жыў побач і памятаў знакамітую гаспадыню. Каля сабора бачыце шэраг невялікіх каменных домікаў з аднолькавымі дахамі і вокнамі, быццам пернікавыя сказкі. Гэта так званыя басняцкія дамкі, дзе яшчэ ў 18 стагоддзі стараста гродзенскі Антоній Тызенгаус сяліў майстроў у часы караля Станіслава Аўгуста. Тызенгаус быў рэфарматарам і спрабаваў перарабіць Гродна нанова. Будаваў мануфактуры, вуліцы, школы, тэатр, цягнуў сюды лекараў, архітэктараў, рамеснікаў і навукоўцаў за мяжы. Але вы разумееце, што домікі вядуць вас акурат туды, дзе вы пачалі шпацыр, на вакзал. Вы амаль зрабілі кола, таму разварочваецеся і ідзеце ў бок вуліцы Дамініканскай, сённяшняй савецкай. За будынкам пошты паварот на вуліцу Паштовую і будынак кінатэатра Палонія, які пазней змяніў назву на Пан, а цяпер ён называецца Чырвоная зорка. Паказвалі ў Гродні ў асноўным амерыканскае кіно. Напрыклад, вясной 35-га круцілі «Мадам Батэрфляй» з амерыканскай кіназоркай Сільвіяй Сідні, якая была сваячкай вядомай сям'і гродзенскіх яўрэяў-касоўскіх. І на фільмы з яе ўдзелам гродзенскія яўрэі хадзілі вельмі ахвотна. Ва ўжо згаданай Палоніі сеансы ішлі ў буднія дні у 6, 8 і 10 гадзін вечара, а ў нядзелі ў 4 гадзіны дня. Цэны на білеты пачыналіся ад 25 грошай. Далей вы, безумоўна, пайшлі б на пах кавы. Па вуліцы Ажэшкі ажно да скрыжавання з Дамініканскай і Віленскай, да будынка, дзе сёння цэнтральны ЗАГС. А тады вы пабачылі на ім нечаканую шыльду «Стамбул». У 30-х гэта была адна з самых папулярных кавярняў у горадзе, якую мясцовыя называлі «Утурка», хаця гаспадар быў не туркам, а азербайджанцам. Яшчэ пару грошай за каву, каб узбадрыцца, і вы выходзіце на вуліцу Дамініканскую, цэнтральную і найбольш прадстаўнічую вуліцу горада. Недзе там вас мог бы абагнаць гарадскі аўтобус. Яны хадзілі паміж чыгуначным вакзалам і занёманскім фарштатам, а на Дамініканскай у іх быў гараж, правобраз сённяшняга аўтобуснага парка. На Дамініканскай пры патрэбе можна было і спыніцца ў гатэлі, і пашопіцца, і знайсці месца для нарэшце паўнавартаснага другога сняданка. Вам бы дакладна прыглянулася цукерня бузня «Оріент» Мікалая Васілевіча. Тым больш вясной 35-га ён акурат знізіў цэны на бузу з 25 грошай за бутэльку да 15. Ну чым не нагода купіць яшчэ з сабой у Варшаву завесці гасцінцаў. Але што гэта такое? Буза. Гэта быў від квасу з аўсянай ці ячменнай мукі або кашы, які да нас трапіў з Македоніі, а наогул гэта напой тюркскіх народаў. У міжваенным Гродні і Беластоку бузу пілі ўсе. «Оріент» Васілевіча быў вельмі папулярны, і акрамя бузы там прадаваўся хлебны квас, халва, рахат-лукум і іншыя слодычы, усе ўласнага прыгатавання і заўсёды свежыя. Але на сняданак вас магла б зацягнуць і сталоўка «Варшавянка» на Брыгіцкай. Вы маглі б прачытаць пра яе ў газеце. Яна працавала з 8 раніцы амаль да поўначы і прапаноўвала сняданкі, абеды і вячэры. За абед з 2 страваў і філіжанку гарбаты вы б заплацілі ўсяго 80 грошай, даволі даступна для турыста. Вуліца Дамініканская была цэлы дзень поўная людзей. Акрамя аўтобусаў па ёй ездзілі ровары, у тым ліку мясцовай фабрыкі «Немен», рэдкія аўтамабілі і матацыклы, а больш за ўсё запрэжаныя коньмі вазы. Усё гэта страшэнна грукатала па бруку, бо на вуліцы не было яшчэ той сённяшняй брукаванкі, якую так любяць і гродзенцы, і турысты. Яе паклалі толькі ў 1938 годзе, а ў ваш прыезд вуліцы былі выкладзеныя каменнем, так званымі кацінымі ілбамі, на якіх любы транспарт падскокваў уверх, як на спружынах. Неўзабаве перад вамі адкрылася б вялікая плошча, пляц Стэфана Баторыя, які сёння называецца Савецкім.
Тут яшчэ больш гандлю, чым на дамініканскай. Гандлёвыя рады, дзе прадавалі любую драбязу, якую можна сабе ўявіць. Крамы вялікія і светлыя, і маленькія цёмныя крамкі ў кожным будынку. А ў гандлёвы дзень на плошчы было б не прайсці праз мноства вазоў з коньмі, на якіх сяляне з навакольных вёсак прывозілі тавар на продаж. І тут жа побач цэлы шэраг новенькіх чорных машын Ford. Вы б не адразу ўцямілі, што гэта такі аўтасалон пад адкрытым небам, сёння гэта б назвалі шоурумам. А некалькі метраў далей запраўка Карпаты бензына, адна з першых у Гродні. Чаргі да яе не было, бо машын у горадзе было няшмат, а вось некалькі мапедаў магло б акурат раніцай запраўляць бакі. Абапал плошчы вы б пабачылі два непадобныя адзін да аднаго касцёлы, злева белы з лавянага колеру дахам і цягнучымся ўлева глухім муром фарны касцёл, былы езуіцкі. У ім вы цалкам маглі паспець адслухаць ранішнюю імшу і падзівіцца высачэннаму ў 21 метр драўлянаму алтару неверагоднай прыгажосці. А насупраць, па іншы бок плошчы, велізарная маса гарнізоннага касцёла, або інакш фары Вітаўта. Нават будучы варшавякам, вы павінны былі б пра яго чуць і ведаць, што гэта адзін з найстарэйшых касцёлаў у горадзе, але вас усё роўна здзівіла б, наколькі ён вялікі. Гігант з чырвонай цэглы яшчэ часткова быў акружаны будаўнічымі рыштаваннямі, бо толькі-толькі скончылася перабудова, а рабіў яе знакаміты варшаўскі архітэктар Сасноўскі. Сёння, калі вы прыедзеце ў Гродна і прыйдзеце на пляц, вы абавязкова пачуеце звон гарадскога гадзінніка на фарным касцёле, таго самага гадзінніка, пра які мясцовыя кажуць, што ён найстарэйшы ў Еўропе. Але ў 1935-м гэта было б немагчыма. Немцы вывезлі 3 з 4 званоў у час Першай сусветнай вайны, а цыферблаты дэмантавалі ў час рамонту ў 20-х. Гарадзенскі гадзіннік маўчаў аж да пачатку 40-х. Па вуліцы Замкавай вы б дайшлі да адной з асноўных мэтаў турыстаў, што ў 1935-м, што ў 2026-м, да каралеўскіх замкаў. У новы вы б не патрапілі, там быў шпіталь. А вось стары варта было б наведаць, заплаціўшы за білет ад 20 да 50 грошай. Знакаміты віленскі публіцыст Юзеф Мацкевіч так пра яго пісаў: «Гонар Гродна – гэта замак. Такога замка не мае Вільня. З'яўляюся прыхільнікам гэтага замка, захапляюся яго размяшчэннем, прыгажосцю інтэр'ера, брамы і моста. Але, шчыра кажучы, знешнія муры з шэрагам роўных вокнаў пад плоскім дахам могуць неазнаёмленага ўвесці ў зман». І сапраўды, замак у сярэдзіне 30-х не выглядаў надта каралеўскім. Было відаць, што гэта сцены, якія перажылі занадта шмат войнаў, перабудоў і гаспадароў. Шэрая камніца, што выглядае амаль як казарма. Зрэшты, яшчэ зусім нядаўна казарма тут і была, і толькі нядаўна вызваленыя залы заехаў музей. Частка памяшканняў усё яшчэ рамантавалася, і на падворку былі бачныя сляды зацягнуўшагася надоўга рамонту. Калі б вам пашанцавала, то вы маглі б сустрэць у музейных залах і самого Юзефа Яткоўскага, стваральніка музея, які збіраў экспанаты паўсюль і прымаў удар ад людзей і выкупляў на гродзенскім рынку і вяртаў вывезеныя з савецкай ужо Расіі, і сам выкопваў з зямлі манеты, кафлю, рэшткі старой зброі і сярэднявечныя ўпрыгожанні. У сярэдзіне 30-х вы б акурат пабачылі раскопкі і адкрытыя арыгінальныя муры замка Вітаўта, усё тое, што сёння ўжо немагчыма пабачыць, бо гэта схавалі пад сучаснымі будынкамі рэканструктары. У замкавым музеі вы б даведаліся, што Гродна не проста стары павятовы горад недзе паміж Варшавай і Вільняй, дзе выпадкова пражыла жыццё Эліза Ажышка. У горада быў доўгі перыяд сапраўднай велічы, тут жылі гістарычныя асобы, князь Давыд Гарадзенскі, Вітаўт Вялікі, святы Казімір, Стэфан Баторый. Яткоўскі расказаў бы вам, што тут фактычна была сталіца і вырашаліся справы ўсёй Рэчы Паспалітай. З муроў замка вы б пабачылі ўдалечыні каложу і пайшлі по яе бок. Да набярэжнай можна было б спусціцца па зручнай, шырокай, зусім новай лесвіцы паміж старым і новым замкамі. Пазней гэтую лесвіцу назавуць лесвіцай кахання. І яна, і шырокая чыстая набярэжная літаральна толькі што былі скончаныя і адкрытыя для гараджан. А яшчэ гадоў 5-6 таму, у канцы 20-х, усё было дзікае і зарослае. На Нёмане вы маглі сустрэць цеплаходзікі, у выхадныя з гараджанамі і турыстамі, якія плылі ў пышкі ці крэйдавыя горы на адпачынак. Рыбацкія чаўны, вялікія грузавыя лодкі і плыты з драўнінай. Пры жаданні вы маглі б арендаваць лодачку за 1-1,5 злотыя за гадзіну. Не танна, даражэй, чым паабедаць, але ж калі вы яшчэ зможаце паплаваць па Нёмане. Калі вы прыехалі ў маі або чэрвені, то маглі патрапіць на адкрыццё байдарачнага сезону, якое ў клубе на набярэжнай праводзілі польскія вайскоўцы, або на якія-небудзь мясцовыя спаборніцтвы па плаванні, якія ў цёплы час праводзілі на рацэ. Сціплая каложа ўразіла б вас хіба яшчэ больш, чым замкі. Бо каралеўскі замак ёсць у Варшаве, а храм часоў старажытнай Русі, якому 7,5 стагоддзяў, такога ў сябе вы б не пабачылі. Вы б дабраліся да каложы ўжо ў другой палове дня. Сонца хілілася б на захад, і сцены царквы з умураванымі каляровымі камянямі і керамічнымі пліткамі ззялі б на сонцы.
Вас бы здзівіла, што палова царквы драўляная, і, можа быць, нехта з прыхаджан, калі б быў побач, расказаў бы, як некалькі дзесяцігоддзяў раней Нёман падмыў бераг і змыў частку храма ў свае воды. Пасля такога інтэнсіўнага шпацыру па горадзе вы б захацелі адпачыць. Калі ў вашых планах было б у той жа дзень вяртацца дадому або працягнуць падарожжа ў Друсхенік або Вільню, то вы маглі б вярнуцца на вакзал. Таксі каштавала б ад 80 грошай да злотага 20 грошай. Фурманка 75 грошай. У палову на 9 вечара вы б маглі сесці ў цягнік на Вільню з дадатковым вагонам да Друсхенік і праз 1,5-2 гадзіны быць ужо ў адным з гэтых месцаў. У Варшаву можна было б з'ехаць або каля 6 вечара, або ўжо бліжэй да 2 гадзін ночы. Дарэчы, летам 36-га праз Гродна хадзіў адмысловы турыстычны вікенд цягнік Dancing Bridge з Беластока да Друсхенік. Ён выязджаў з Беластока ў пятніцу ў 2 гадзіны дня, каля 4 гадзіны прыязджаў у Гродна і неўзабаве прыбываў у Друсхенікі, а назад вяртаўся ў нядзелю ўвечары. Ён называўся Dancing, бо там сапраўды быў цэлы танцавальны вагон з аркестрам, і ў час падарожжа можна было танцаваць. А брыдж называўся, бо там гулялі ў брыдж і іншыя картачныя гульні. Білет з Беластока і назад каштаваў 7 злотых 20 грошай. Але калі б вы вырашылі спыніцца на начлег у Гродні, то найтанней было б у так званым школьным турыстычным прытулку, фактычна хостэле на базе школы імя Міцкевіча на Акадэмічнай. Для школьных турыстычных груп там былі самыя дэмакратычныя цэны – 40-50 грошай за ложак. З вас, як індывідуальнага турыста, узялі б за начлег 1 злоты. Больш камфорту давалі гатэлі. Найбольш вядомыя сёння былі еўрапейскі, гандлёвы і славянскі, усе на вуліцы Дамініканскай, і ўсе па 2,5 злотых за ноч. Зрэшты, неўзабаве цэны пачалі расці, і калі б вы прыехалі ў Гродна праз 2-3 гады, то ўжо заплацілі б 3, а то і 4 злотыя. Мы б рэкамендавалі гатэль еўрапейскі, бо, як кажуць, там не было праблем з тым, каб памыцца. Як не дзіўна, ванныя ўсё яшчэ маглі быць праблемай у іншых менш прэстыжных гатэлях. У некаторых і не самых танных вам наогул прынеслі б толькі одну шклянку вады і мыйцеся ў ёй як хочаце. Пры гатэлях або ў найбліжэйшым суседстве былі і рэстараны, дзе можна было павячэраць пад жывую музыку або гукі радыё. За 80 грошай, 1 злоты, але ў найбольш прэстыжным рэстаране Раял вы б аддалі нават 1 злоты 30 грошай. Так прайшоў бы ваш вельмі насычаны адзін дзень у Гродні сярэдзіны 30-х. І гэта ж вы яшчэ столькі не пабачылі. Як і цяпер, вам дакладна трэба было б застацца на 2-3 дні, або вярнуцца ў Гродна чарговы раз. І вы, безумоўна, вярнуліся б. Калі вам спадабалася наша экскурсія ў Гродна 30-х, то напішыце свае ўражанні ў каментарах. А таксама не забудзьцеся падпісацца, калі яшчэ не, і падтрымаць нашу працу на Buy Me a Coffee. QR-код для донатаў вы бачыце на экране. Або станьце нашым рэгулярным спонсарам на YouTube. Кнопка спонсарства ёсць пад кожным відэа. А больш гістарычных цікавостак пра Гродна шукайце ў нашых каналах у Telegram, Instagram і Threads.